Сітуацыя ў Беларусі можа змяніцца адным шчаўчком пальцаў ужо ў наступныя месяцы. На гэтую тэму мы пагутарылі на радыё Рацыя з вайсковым аналітыкам Раманам Світанам. І вось якія могуць быць варыянты. Вы ведаеце, што на мінулым тыдні Расія ударыла па Польшчы ракетай Х-101 з баявой часцю. То бок это такая правакацыя на мяжы агрэсіі. Для чаго яны гэта рабілі? Паглядзелі, як працуе супрацьпаветраная абарона. Наступны крок чакаюць у Польшы. Это можа быць масіраваны удар ракетна-дронавы. Для чаго? Каб дэстабілізаваць Польшу і паралізаваць дастаўку заходняй зброі ва ўкраіну. У Расіі ёсць відавочны матыў. Дык вось што будзе прадпрымаць Захад у адказ на такія дзеянні. Удараць па Беларусі, мы пра гэта ведаем. Такія ўдары, каб пра гэта напісалі ўсе сусветныя медыі, і каб нават вар'ят Пуцін прыйшоў да цямы. Другі момант – это тое, што ў Расіі будзе мабілізацыя, пашыраная мабілізацыя пасля выбараў Дзярждуму, якія ў верасні месяцы. І яны будуць пашыраць вайну. Куды? Не ў Манголію ж яны яе будуць пашыраць. Яны будуць пашыраць, у тым ліку, на тэрыторыю Беларусі, таму што з Беларусі лягчэй за ўсё даставаць да Кіева. Будуць уводзіцца кантынгенты расійскія паўторна ў Беларусі, не будуць, ці яны будуць проста выкарыстоўваць тэрыторыю Беларусі, напрыклад, каб біць кабамі па Кіеве. От яшчэ адхапіць кавалак Чарнігаўскай вобласці нейкім чынам, што там у іхных планах, і даставаць, знішчаць Кіеў. І вось тут ужо мы ведаем, што Украіна таксама прыглядаецца да гэтых сцэнароў, это будуць удары па 500 цэлях у Беларусі. І бензіна не будзе, все будзе ў дыму, і рызыка загінуць. Вот такое можа быць. Добрая навіна у тым, што мы пра ўсё ўжо будзем ведаць у найбліжэйшыя месяцы, а другое, што на думку Рамана Світана, все-таки да гэтых сцэнароў у Беларусі не дойдзе. Але не факт.